Отца и Сына и Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Про Твою милосердность, Божия, мы разважаем посеред святыни Твоей. Як имя Твое Божие, так и слава Твоя ширится до узмешков земли. Правица Твоя полная справедливости. Гэтымі словамі антыфонай на ўваход распачынаем на свяцейшую Харыстыю, падчас якой я малюся ў інтэнцыі завала Галіны у 9-ю гадавіну яе смерці, за Вітальда і Леаніда, каб добры і міласэрны Бог прыняў іх у сваё нябеснае валадарства. Перапросім Бога за наши грахи, каб мы годна могли скласти найсвятейшую ахвяру. Сповядаюся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что зграшил я вельми, думкою, словом, учинком и замиранием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Святейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога. Няхай змилуется над нами Бог усемогутный и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного.
Боже, Ты праз принижение Твоего Сына пояднал упадлое человечество, а дары своих верных святою радостью, и учеников вызволенные с неволи греху, яны досягнули вечного счастья. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобой живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Захарії. Так каже Пан. Радуйся моцна, дочка Сіона, веселіся, дочка Єрусалима. Вось король твой іде до тебе, справедливий і збавчий. Покорний, який їде на осле, на осляняті, дитяті ослиці. І знищу колесниці з Ефраїма, і коні з Єрусалима, і зламаний буде боєвий лук, і он обвестись народом мир, і владарство ягоне буде від мора до мора, і від раки аж до країв землі. Гэта Слово Божие. Буду Тебе славить, Бог и Владар мой. Буду Тебе славить, Бог и Владар мой. Буду возвеличивать Тебе, Бог и Владар мой, и благословлять имя Твое навеки. Кожный день благословлять Тебе буду, и восхвалять имя Твое навеки вечные.
грешные. Буду Тебе славить, Бог и Владыка мой. Пан милосердный и ласкавый, долготерпливый и шмат милостивый, Пан добрый до усих, и милосердность Его над усими створениями ягоными. Буду Тебе славить, Бог и Владыка мой. Нехай славят Тебя, Пане, все Твои створения, и все святые Твои благословляют Тебе. Нехай оповедать про славу Твоего владарства и могутность Твою обвещают. Буду Тебе славить, Бог и Владыка мой. Пан верный во усих своих словах и святый во усіх своих справах. Пан підтримує усіх, хто падає, і підіймає усіх пригнічених. Буду Тебе славить, Бог и Владыка мой. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Брати, ви не у тілі, але у духу, коли тільки Дух Божий живе у вас. Коли ж хто не має Христового Духу, то не належить йому. Коли Дух того, хто воскресив Христа з мертвих, живе у вас, дик той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить ваше смертне тіло, през Духа Свого, який живе у вас. Тому, брати, ми не должники тіла, каб жить поводле тіла, бо коли живете поводле тіла, то помрете, а коли забиваете Духом, учинки телесные, жить будете. Это Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Благословенный Ты, Отче, Пан неба и земли, бо Ты открыл таємниці владарства детям. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. У той час, отказуючи, Ісус сказав: «Прославляю Тебе, Ойче, Пан неба і землі, що Ти сховав гэта ад мудрых і разумных і адкрыў гэта дзецям. Так, Ойче, бо такая была Твоя добрая воля. Усё перададзена мне Айцом Моим, и никто не ведае Сына апроч Айца, и никто не ведае Айца апроч Сына и того, кому Сын захоча открыть. Прыйдзіце да мяне усе спрацаваныя і абцяжараныя, і я супакою вас. Возьмите ярмо маё на сябе и навучитеся от мяне,
бо я ціхий і покорний серцем, і знойдете спокой для душаў ваших, бо ярмо моє любое, і тяжар мой легкий. Гэта слова Пана. Уміловані у Христе Пану, брати і сестри, коли прислухаємося уважливо до сьогоднішнього Божого Слова, то можемо почути запрошення Єсуса, каб ми у ім знайшли супокой для своїх серців. Прийдіть до мене, усе спрацовані і обтяжані, і я супокою вас. Єсус нас запрошує до внутрішньої свободи, до такої постави серця, яка дозволяє нам почути Його голос серед множства інших голосів. Вибір такої постави зв'язаний часто з певними переживаннями, досвідом терпіння, нерозуміння з боку інших людей. Менавіта тому Христос каже: «Возьмите ярмо моє на себе і навчитеся від мене, бо я тихий і покорний серцем. І знойдете спокой для душаў ваших. Тільки той чоловік, який по-сапраўднаму слухає, прислуховується до голосу Пана, може здобути супокой для свого серця і світ для Христа». Так робили сапраўдныя вучні Єсуса. Яны моцаю Божага Слова притягували людей, єднали їх з Богом. Бо яны добре розуміли, що ярмо Христове любое і тяжар Його легкий. Єсус розпочинає свою наставницьку діяльність після того, як схоплюють і сажають у турму Яна Хрестителя. Ад гэтага моманту пачынаецца новая эпоха збаўлення, аб якім Бог абвяшчаў свайму народу праз прарокаў. Зрэшты, сённяшняе першае чытанне з кнігі прарока Захарыі распавядае аб уваходзе караля ў Єрусалем, караля справядлівага, караля збаўчага і караля пакорнага, які едзе на асляняці. Ведаем, што гэта прароцтва аб Езусе, якое распазналі многія, праз што ўбачылі місію Збавіцеля. Такім чынам пачаўся новы этап у гісторыі збаўлення. Бо раней вестунамі Божага Слова былі прарокі. Зараз сам Бог асабіста бярэ у свае рукі гэтую справу, а дакладней кажучы, свае словы укладае у свайго адзінароднага Сына, Езуса Хрыста. Калі Езус штосьці кажа, то прамаўляе Бог праз Яго. Езус вельмі часта казаў аб надыходзе Божага валадарства. Той, хто чакаў Яго надыходу ў выглядзе нейкіх незвычайных здарэнняў ці з'яў, такіх як, напрыклад, анёльскія войскі, вялікія землятрусы, агонь з неба, нічога добрага не ўбачыў. Напэўна, многія расчараваліся, бо не дачакаліся таго, чаго яны хацелі. Толькі тыя, хто меў адкрытае сэрца і вушы, каб пачуць і прыняць Божае Слова, тое, якое абвяшчалі прарокі і якое было запісана ў Святым Пісанні, усе тыя Божыя абяцанні, дадзеныя ад старажытнасці, той, хто быў здольны гэта ўспрыняць, напаўняўся радасцю, надзеяй і супакоем. Таму сёння ў Евангелі чуем, як, праслаўляючы свайго Айца, Езус кажа: «Праслаўляю Цябе, Ойча, Пан неба і зямлі, што Ты схаваў гэта ад мудрых і разумных і адкрыў гэта дзецям. Інакш кажучы, адкрыў гэта тым,
хто прагнуў пачуць Божае Слова, хто па-дзіцячы з моцным даверам і чыстым сэрцам прыслухоўваўся да словаў, якія казаў Езус. Гэта было адкрыта тым, хто імкнуўся пазнаць Бога ў сваім жыцці, а не выкарыстаць Яго для сваіх мэтаў і памкненняў. Езус абвяшчае менавіта тую навуку, тыя словы, якія датычылі Божых абяцанняў. Езус навучаў, захошваючы на тым, што калісьці прамаўлялі прарокі і абапіраючыся на аўтарытэт Бога. Казаў аб надыходзе часу збаўлення. Вось час чаканы, вось дзень збаўлення. Менавіта ў гэтым сэнсе належыць разумець тое, што абвяшчаў Божы Сын на самым пачатку. Гэта Евангелие. Божае Слово. Само слово Евангелие мае два значэнні. Першае – гэта добрая навіна. Гэта даслоўнае тлумачэнне з грэцкай мовы. І гэтая добрая навіна мае такі асноўны змест. Бог так моцна палюбіў людзей, што спаслаў ім свайго Сына, каб кожны, хто ў Яго верыць, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Напэўна, такія словы добрай навіны мы чулі неаднойчы, і для нас яны не з'яўляюцца чымсьці новым, бо вельмі часта ў гаміліях можам пачуць гэтыя словы адносна добрай навіны, адносна таго, што Бог нас любіць. Калі мы настроеныя на слуханне Божага Слова, калі ў сваім сэрцы, падобна як прарок Самуэль кажа: «Прамаўляй да мяне, Пане, бо слуга Твой слухае». Тады гэтыя словы прабіваюцца праз сцяну нашых абыякавасцяў і трапляюць у нашае сэрца. Тады нас асвятляе бляск і цяпло надзеі, якім прамянеюць гэтыя словы. Бог мяне любіць, нягледзячы на маю грэшнасць, абыякавасць, гнеў, зайздасць, нецярпялівасць, крывадушнасць. Нягледзячы на ўсё гэта, Бог мяне любіць і хоча мне даць вечнае жыццё. Менавіта таму Бог паслаў свайго Сына, каб Ён праз смерць на крыжы знішчыў нашую смерць, якую мы заслугоўвалі. Вось гэта і ёсць добрая навіна, Евангелие. Канечне, калі толькі я здольны прыняць збаўчы сэнс гэтага Евангелия. Калі хачу слухаць і не крытыкую гэтае слово, калі хачу прыняць і рэалізаваць яго ў сваім жыцці. Напрыклад, хтосьці добра ведае медыцыну. Розныя лекі, ведае, калі і якія лекі трэба прымаць, пры якой хваробе. Але калі прыйшла неабходнасць лячэння, і мы не будзем прымаць патрэбныя лекі, то дарэмныя ўсе гэтыя медыцынскія веды. Так яны застаюцца толькі ведамі, не прынясуць самі па сабе ніякай карысці. У другім значэнні Евангелие з'яўляецца назвай 4 кніг, сабраных у Новым Запавеце, якія апавядаюць пра жыццё, словы і ўчынкі Езуса Хрыста. Напэўна, мы добра ведаем, і нават шмат хто з нас можа пералічыць аўтараў гэтых кніг: Марк, Мацвей, Лука і Ян. Толькі для збаўлення гэта не так важна. Для нас самае галоўнае – гэта Евангелие ў першым значэнні, як добрая навіна, якую кожны з нас можа прымаць і рэалізаваць у сваім жыцці. Інакш дар збаўлення пройдзе каля нас, а вельмі шкада, калі так адбудзецца. Мы, напэўна, запытаемся, як прымаць гэта Евангелие. Адказ адназначны.
праз шчырае навяртанне і веру. Толькі гэта не такое навяртанне, як мы часам кажам падчас споведзі: «Паспрабую выправіцца, абяцаю паправіцца». Сапраўднае навяртанне – гэта не толькі абяцанне, што не буду рабіць нейкіх грахоў, гэта поўная змена майго накірунку жыцця. Дарагія браты і сёстры, навяртанне не значыць, што мы ўжо перастанем грашыць, што спыняцца нашы дрэнныя звычкі, грахі, людская слабасць. Можа гучыць гэта не зусім аптымістычна, але ў нашым жыцці схільнасць да граху не знікне. Толькі гэта не нагода расчароўвацца ці знаходжвацца. Больш важнае іншае, каб мы ўсвядомілі сабе сваю чалавечую слабасць і грахоўнасць і стараліся змагацца з грахамі настолькі, наколькі гэта магчыма. Лекі на кожны мой грэх – гэта Божая міласэрнасць і прабачэнне. Вера – гэта калі я ўсяго сябе, усё сваё жыццё аддаю ў рукі Богу, нават свае слабасці, свае грахі. Зрэшты, Езус добра нас ведае, лепш, чым мы самі сябе. І скіроўвае да нас словы запрашэння: «Прыйдзіце да мяне, усе спрацаваныя і абцяжараныя. Прыйдзіце да мяне, усе са сваімі цяжарамі, грахамі і слабасцямі, а я вас ачышчу і ўмацую, бо мая міласэрнасць мацнейша за ўсялякі ваш грэх». Паверце ў Божую любоў і прыміце збаўленне, якое я вам прыношу. Ідзіце за мною. А практычнай ілюстрацыяй сапраўднай веры з'яўляецца пакліканне першых вучняў, якія дагэтуль былі рыбакамі. Яны пакінулі ўсё і пайшлі за Езусам, прысвяціўшы Яму ўсё сваё жыццё. Яны ад таго моманту, калі іх паклікаў Езус, поўнасцю змянілі накірунак свайго жыцця. Канешне, часамі вучні і лавілі рыбу сеткамі, але рыбакамі, такімі, як калісьці яны былі, ужо не з'яўляліся. Дакладней кажучы, яны былі рыбакамі, але рыбакамі людзей. І мэта іх жыцця сур'ёзна адрознівалася ад той, якое яны калісьці мелі. Ад таго моманту, калі іх паклікаў Езус, мэтай для іх было наследаванне Хрыста, быць верным Яго вучням. А якія мэты мы ставім перад сабою у сваім жыцці? Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і адзінага Пана Ісуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца Божага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святого ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага і нестворанага, адзін Сына Айцу, праз якога ўсё сталася, Ён дзеля нас людзей і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцеліўся праз святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры плоскім плаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і зышоў на неба, сядзіць справа Отча, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і Яго владаць над людзямі. Веру ў Духа
Да Бога, який щодро одорває нас своїми дарами, скеруєм наші молитви. Молімся за ўсіх біскупаў, каб яны плённа працавалі на карысць евангелізацыі свету. Цябе просім. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб у сваім жыцці яны кіраваліся Божымі запаведзямі. Цябе просім. Молімся за тых, хто прысвяціў сваё жыццё абвяшчэнню добрай навіны, каб яны маглі ўбачыць плён сваёй працы і напоўніліся Божай радасцю. Цябе просім. Молімся за маладыя сужанствы, каб яны клапаціліся аб развіцці веры і згодна з ёю уладкоўвалі сваё жыццё. Цябе просім. Молімся за людзей, расчараваных жыццёвымі няўдачамі, каб яны спадзяваліся не толькі на ўласныя сілы, але і на дапамогу Пана Бога. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы ўмелі распазнаваць Божую волю і з радасцю яе выконвалі. Цябе просім. Молимся за померлых, особливо за Завала Галину, у 9-ю гадовину, за Вітальда, Леоніда, каб добрый милосердный Бог прыняў іх у сваё валадарства. Цябе просім. Божа, крыніца жыцця і святасці, выслухай нашыя просьбы і учыні, каб мы, адноўленыя моцаю Тваёй ласкі, маглі верна Табе служыць праз Хрыста, Пана нашага. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру прыняў Бог, Отец Усемогутный. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу імя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Боже наш Ойче, няхай нас очистить ахвяра, якую Табе складае, и няхай з дня ў дзень вядзе нас да жыцця, што чакае нас у небе, праз Христа Пана нашага. Пан з вами, И с Духом угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёй мукаю знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а узыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разам з імі усклікаючы. Твоей,
Божа, Ты святы, и крыніца усялякай святости. Таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і кроўю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа у хвале. Успоминаючи смерть из мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што учыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючы цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Александрам, дапаможным біскупам Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія заснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, за Галіну, у 9-ю гадавіну, Вітальда, Леаніда, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойча всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся да Отца Небесного, як навучив Єсус Христос. Твоя,
Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога. Дай ласкава супокой у дні наші, дапамажы нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху і захаваныя до всялякага неспакою. Чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Но Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, адарэць яго супокоем и едностью, які живешь и владарыш на веки вечные. Супокой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
ибо не знают, что творят. Ты падал, поднимаясь, снова над морем изнывала плоть, но победила всю любовь, и я пою тебе, Господь. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Слава тебе, аллилуйя, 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 аллилуйя. Слава тебе, мой Молимся. Умацованные такими великими дарами, просим Тебе, Пане, учини, как мы отримали збавенные ласки, и неспынно Тебе прославляли, праз Христа Пана нашего. Пане Єсу, про заступництво Марії, Маті Твоєї, яка народила Тебе з любов'ю, а так само про заступництво святого Юсифа, чоловіка до віру, який опікувався Тобою після народження, прошу Тебе, в інтенції этого ненародженого дитяті, якое духовно хочу усиновити, і якое знаходиться у небезпеці аборту. Прошу, дай його батькам любов і відвагу, каб яны не забивали свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Душпастырскія аб'явы. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак Маці Божай добрай рады, аўторак Маці Божай нястомнай дапамогі, серада беззаганнага зачатня свяцейшай Панны Марыі, чацвер Маці Божай ружанцовай, пятніца Маці Божай міласэрнасці, субота Маці Божай шкаплернай, нядзеля а 18 гадзіне благаслаўлёных мучанікаў з Беларусі. У наступную нядзелю 12 ліпеня ахвяраванні, збіраныя падчас святых імшаў, будуць прызначаны на патрэбы нашай гродзенскай дыяцэзіі. Шчыра дзякуем усім за супольную малітву, за складзеныя ахвяраванні, за кветкі і за ўсялякую аказаную дапамогу. Няхай вас добры Бог узнагародзіць. Даручаем усіх вас Езусу міласэрнаму пра заступніцтва Маці Божай Лідскай на тыдзень працы і абавязкаў. Прыміце благаслаўленне. Пан з вами. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокои Христа. Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament,
prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niech będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niech będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.